Вітаю спадарства на Белсаце аб'ектыў у студыі Юлія Лабанова. Разам падсумуем галоўныя навіны дня і сёння ў выданні. Экономика ва умовах пандемии. Адмысловая нарада Лукашенки. Нельзя впадать в крайности. Нельзя остановить работу ключевых отраслей экономики. И черговый официальный рекорд для лічбы захворелых на COVID-19. Этой статистике, я думаю, никто не верит, потому что наши власти как-то скрывают, я думаю, все это. Лукашенко паўтарыў, от коронавируса никто не помре. Вот такие вот заготовки. И по этим заготовкам наши швеи шьют противочумные костюмы. Белорусы объединяются, как допомагать. Услед за США і Нямецчынай Вялікая Брытанія пачала выпрабоўваць вакцыну ад каранавіруса. У эксперыментах удзельнічаюць сотні здаровых добраахвотнікаў. Усяго ў свеце інфікаваны ўжо 2 650 000 чалавек, а смерцяў ад COVID-19 амаль 185 000. Як сітуацыя выглядае ў Беларусі, распавядзе Ярослаў Стешык. Александр Лукашенко – контакт першага ўзроўню. Інфікаванага коронавірусам знайшлі ў ягонай хакейнай камандзе, але кіраўнік Беларусі на каранціне не сядзіць, масак не носіць, а сёння сабраў у сваім палацы незалежнасці ўсё кіраўніцтва дзяржавы. Лукашенко даў установку зрабіць устойлівай эканоміку і сацыяльную сферу ва ўмовах пандэміі. Рэкамендацыі Сусветнай арганізацыі здароўя вывучыць, але зрабіць по-свойму. Если, допустим, они нам рекомендуют, как некоторые пишут, вплоть до комендантского часа ввести. Слушайте, я еще раз подчеркиваю, надо введем и комендантский час. Надо изолируем города и поселки и деревни. Сусветная арганізацыя здароўя аб камендантскай гадзіне не казала ні слова. Затое рэкамендавала адмяніць масавыя імпрэзы, перавесці школы і інстытуты на дыстанцыйнае навучанне і наогул павысіць фізічнае дыстанцыяванне. Але парад перамогі 9 траўня правядуць з гледачамі, 25 красавіка будзе рэспубліканскі суботнік, а з панядзелка дзеці ходзяць у школу. Нельзя впадать в крайности. Нельзя остановить работу ключевых отраслей экономики. Затое ўлады Беларусі не грэбуюць гуманітарнай дапамогай ад суседзяў. Выслала груз у падтрымку Польшча. Гуманітарную дапамогу беларускім медыкам прапанавала і Літва у асобе прэзідэнта Гітанаса Наўседы. Свае першыя перамовы з Александром Лукашенком ён правёў сёння па відэасувязі. Раней Наўседа завочна крытыкаваў улады Беларусі за браваду і непразрыстасць інфармацыі. Лукашенко адказваў у сваім стылі. Слушай, ты своим вирусом займись, у тебя там куча вопросов. Паводле афіцыйнай статыстыкі, сёння ў Беларусі пацверджаныя 8022 выпадкі інфікавання. Гэта больш, чымся ва Ўкраіне або краінах Балтыі. Памерлі 60 чалавек. Сама падача інфармацыі ад беларускіх чыноўнікаў часцяком у заблытаным выглядзе выклікае недавер у грамадзянаў. Этой статистике, я думаю, никто не верит, потому что наши власти как-то скрывают, я думаю, все это. Я не верю в то, что в Пинске нету этой болезни. Все-таки я считаю, что она присутствует, эта болезнь. Я больше верю телевидению. Больше доверяю телевидению, чем в автобусах разговорам людей. Найбольш пацярпелая вобласць Віцебская. У гарадскім пасёлку Шаркаўшчына пра карантин не чулі. Людзей у масках амаль няма. У нас умерла там женщина, но она в Витебске, в Шарковщина сама, но в Витебске жила. Ее запретили даже домой везти, сразу из Витебска, сразу как привезли с больницы, сразу на кладбище похоронили. Замалчивают там эту информацию. Насколько там уже через 5-10 там руки говорят, что там 4 человека лежат, а одна женщина в реанимации в очень тяжелом состоянии. Но это так неофициально. Медыкі ў розных раёнах Беларусі неафіцыйна паведамлялі журналістам Белсату, што ад іх патрабуюць як мага радзей ставіць памерлым дыягназ коронавірус. А лепш пісаць вострая рэспіраторная вірусная інфекцыя ці пнеўманія. Афіцыйна асноўны адказ без каментароў. Пішыце ў Міністэрства аховы здароўя. Пожалуйста, уберите свою эту бадью. У меня начинается конференция. За день у Беларуси подтвердили 741 новый выпадок заражения ковидом. Сегодня Александр Лукашенко зноў заявил, что у нас ни один человек не помер от коронавируса, а причина у хроничных захворваннях. Ярослав Стешык, Белсат.
З Варшавы ў горадню, а пасля і ў іншыя гарады і шпіталі нашай краіны рушыў сапраўдны медычны канвой. Польскія ўлады арганізавалі дапамогу і сабралі неабходныя сродкі, каб дапамагчы беларускім медыкам змагацца з эпідэміяй COVID-19. Падрабязнасці ў Кірыла Смяглікава. 6 вялікіх чырвоных машынаў, якія ў першую чаргу прызначаныя для барадзівы з вогнішчам, ужо заўтра прывязуць у Беларусь маскі, лекі і антысептыкі. Паводле шэфа польскай канцылярыі Міхала Дворчыка, які ўзяў удзел у адпраўленні грузу, гуманітарны канвой – гэта спроба агульнай салідарнасці паміж нашымі краінамі. Донарамі гэтай дапамогі з'яўляюцца Міністэрства аховы здароўя Польшы і польскае казначэйства. А перадачу медычных сродкаў абароны ад вірусу арганізаваў Міжнародны фонд салідарнасці, які ў сваю чаргу скарысталіся дапамогай пажарных. Сённяшняя дапамога, якую перадаем беларускаму народу, ёсць выразам братэрства ды салідарнасці ў сітуацыі, у якой мы, як палякі, можам падзяліцца з беларусамі падтрыманнем. Калі гаворка пра сродкі індывідуальнай бяспекі і дэзінфекцыйныя вадкасці, якія так істотныя падчас эпідэміі. На борце грузавікоў перадусім 80 тысяч літраў антысептыку, што цяпер прадукуюцца польскімі вытворцамі на патрэбы шпіталяў. Аднак не толькі вадкасць уключаная ў гуманітарны канвой. Также в цяжарówkach znajdują się... Таксама ў грузавіках знаходзяцца камплекты асабістай бяспекі, хірургічныя маскі і таксама лекі, якія дапамагаюць у змаганні з каронавірусам. Такія лекі, якія Польшча таксама змагла закупіць на розных рынках за мяжою. Хацелі б падзяліцца імі, бо мы ўжо пад гэтым кутом у бяспецы і можам сабе дазволіць дапамогу брацкаму беларускаму народу. Сродкі патрапяць у 2 шпіталі ў горадні, а таксама ў раённы клінічны шпіталь у Воранаўскім раёне, пасля чаго размяркуюцца па ўсёй Беларусі. Размеркавальнікам з'яўляецца рэспубліканскі цэнтр, які вядзе гэтую працу па размеркаванню дапамогі. Ну, мы ўжо скарысталі з таго, што і Кітай, і Расія, і Узбекістан ўжо скіравалі нам такую дапамогу, і гэта ўсё было размеркавана па патрэбах. Пасля перасячэння беларускай мяжы груз, які вязуць польскія пажарнікі, ужо заўтра пачне дапамагаць змагацца з пандэміяй COVID-19. Кірыл Смяглікаў, Белсат. Асяродкам каранавіруснай хваробы ў Беларусі сталіся ў тым ліку санаторыі, месцы, дзе лечацца і адпачываюць людзі з большага паважнага ўзросту, а таксама замежнікі. На Мядзельшчыне першы выпадак хваробы зафіксавалі на пачатку красавіка. Як цяпер жывуць мясцовыя жыхары і ці засталіся ў санаторыях адпачывальнікі, даведвалася Анастасія Русецкая. Ніякіх працэдураў, ежа ў нумар. У такіх умовах у санаторыі Нарачанскі бераг вымушаныя заставацца адпачывальнікі, у якіх скончыўся тэрмін лячэння. З'ехаць нельга. Новых пацыентаў не прымаюць. Мы на прошлой неделе еще заехали, несколько человек. И не выпускают, и не впускают. Курортны пасёлак Нарач, дзе месяцы з дзясятак санаторыяў ды вёска Нарач, фактычна не маюць мяжы. Не ведае межаў і каронавірус, першы выпадак якога на Мядзельшчыне зарэгістравалі 7 красавіка. Тыдзень таму, паводле афіцыйных звестак, інфікаваных адпачывальнікаў і жыхароў было ўжо 65. Обстановка критическая, я пенсионерка, у меня внуки 20 лет, и я очень волнуюсь за детей и за внуков. Мне уже 85 лет, уже бояться нечего. Что Господь даст, то и будет. Вот сказали привязать, я подшила еще под низ. И так и ходим. Актуальных звестак аб колькасці заражэнняў каронавірусам у Мядзельскім раёне ні ад Міністэрства здароўя, ні на сайце мясцовай газеты «Нарачанская зара» няма. Крыніца інфармацыі ў такой сітуацыі чуткі, кажа наша суразмоўца Людмила. Люди наполоханы, это первое. По-другое, идут сами по себе на самоизоляцию. Никто их не... Нават калі вот здраўніцы у нас позакрыліся на карантин, вось, і супрацоўнікі этой здраўніцы павінны сядзець дома, але ўсё роўна ідуць па крамах. Разбірае Юрася камандзірчыка, на ізаляцыю адправілі медыкі. Пару тыдняў таму мужчына быў на дзённым стацыянары ў больніцы вёскі Нарач. Доктарка, што яго лячыла, захварэла на каронавірусную інфекцыю. Папярэдзілі, што будуць правяраць альбо супрацоўнікі міліцыі, альбо дактары санстанцыі аб тым, каб мы знаходзіліся на месцы. Ну, пры гэтым мы малі права наведваць на кароткі час там крамы, каб набыць нейкія харчы. Напярэдадні стала вядома, што санаторый Нарач прыпыніў сваю дзейнасць, але не праз каронавірус, а з прычыны эканамічнай немэтазгоднасці. Пра гэта паведаміла са спасылкай на дырэктара Белпрафсаюз курорту Юрыя Чарнуху газета «Нарачанская зара». Люди не будут стремиться отдыхать там, где слева и справа
десятками ходят, так сказать, с весьма опасными симптомами. Паколькі ў бліжэйшы час жыць нам давядзецца з каронавірусам, лепшае выйсце, мяркуе адмыслоўца, перакваліфікаваць санаторыі ў каранцінныя установы. Анастасія Русецкая, Белсат. Пандэмія каронавіруснай хваробы спрычынілася да большай салідарнасці людзей па ўсёй планеце. Мы не выключэнне. У розных кутках краіны беларусы згуртоўваюцца дзеля дапамогі медыкам. Пра тое, як развозяць ахоўныя сродкі ды гатуюць ежу для больніц у Віцебску, Наста Каханович. Это в областную тоже. И надо поделить. 1000 шапочек и бахилов, десятки масок и респираторов. Витебские волонтеры развозят у больницы сродки аховы и гигиены. Заявки поступают только от начмедов, от главврачей и главных медсестер, потому что только так средства ставятся на баланс больницы. То, что отвозят волонтеры, отгружают на учреждение здравоохранения, оно уже не теряется, соответственно, оно в приоритетном порядке раздается. Только кіроўцаў у рэгіянальнай ініцыятыве некалькі дзясяткаў. Один из них, Микита, штодня ездит по 4-5 адресах. Всем водителям предлагаются маршруты, удобное время по возможности, и водители за свой счет и горючее оплачивают, и время свое личное тратят, но взамен мы получаем функционирующую структуру, которая дает результаты. Шчыткі ды іншыя сродкі аховы для медыкаў сюды прывозяць таксама з Менску. Сталічныя валанцёры яшчэ ў пачатку красавіка зарганізавалі іх збор. А мясцовыя швачкі шыюць бахілы, нарукаўнікі і супрацьчумныя костюмы. Люди жертвуют нам спадбонд. Из этого спадбонда команда «Закройщик» делает заготовочки. Есть у нас заготовочка? Да, вот такие вот заготовки. И по этим заготовкам наши швеи шьют противочумные костюмы. Да ініцыятывы долучаюцца і установы харчавання. Артпаб Торвальд ужо больш за тыдзень бясплатна корміць штодня прыблізна 70 медычных працаўнікоў. Установа пачала гатаваць абеды за свой кошт. Пазней далучыліся ахвярадаўцы. Цяпер Торвальд збірае грошы ў інтэрнэце, каб працягнуць і павялічыць колькасць абедаў. У нас у меню, наприклад, штодня альбо там салатка «Цезар», ці грецкая салатка, гарбузовы крем-суп, ці грибны крем-суп, свежая садавіна і гародніна. Гэта паўнавартасныя комплексы, такія ж, як мы аддаем па меню у самым Торвальдзе. Дапамога аб'яднала людзей з розных грамадскіх рухаў, у тым ліку і тых, хто актыўна браў удзел у мітынгах супраць інтэграцыі з Расіяй. Их государство наградило штрафами по 30 базовых величин. Некоторых неоднократно, а некоторых даже и 6-кратно. Но вместе с тем эти люди включились в волонтерское движение и помогают всем, чем могут, в том числе и финансовыми средствами. Таксама віцебскія праваабаронцы звярнуліся да мясцовых уладаў, каб прадстаўніка грамадскага руху улучылі ў штаб барацьбы з распаўсюдам каронавіруса. Аднак пакуль зварот застаўся без адказу. Наста Каханович, Белсат. Расійскія праваахоўныя органы абяцаюць праверыць інфармацыю аб перавышэнні паўнамоцтваў працаўнікамі паліцыі. У сацыяльных сетках з'яўляецца ўсё новыя паведамленні аб сваволі працаўнікоў МУС у перыяд эпідэміі. Праваабаронцы кажуць, улады карыстаюцца момантам, каб абмежаваць правы грамадзянаў. Мае калегі працягнуць. Вот смотрите, что делают. Смотрите, что делают. Вот это у нас в Чебоксарах такое творится. Российские полицейцы ператварыліся ў антыгерояў мясцовых сацыяльных сетак. Усё больш відэа з хэштэгам «Москва», «Башкортостан», «Чебоксары» з'яўляецца ў інстаграме, тэлеграме ды на ютубе. Калі ў некаторых роліках сітуацыя выглядае неадназначна, то на іншых усё даволі відавочна. Гэта адзін з раёнаў расійскай сталіцы. Смотри, как я посмотрела. Вот Кіраўнікі паліцыі ды следчы камітэт абвесцілі, яны правядуць праверку. Магчыма, хтосьці з працаўнікоў сапраўды перавысіў паўнамоцтвы, калі затрымліваў парушальніка рэжыму самаізаляцыі, што нібыта выпіваў у двары. Зрэшты, сам галоўны герой запісу, старэйшы лейтенант Рыгор Тімченка, сцвярджае.
Там у відэа, як кажуць, што я вырубіў яго, там просто так знята яшчэ было. Не было такога. Я яго падняў і пачаў падымаць, а ён адразу паглядзеў і пачаў крычаць. Просто так неяк атрымалася такая сітуацыя. Просто я не ведаю, ён упаў ад гэтага штуршка. На сайце gulagu.net у чацвер з'явіўся зварот у прокуратуру ад невядомай службовай асобы з праваахоўных органаў. У дакуменце гаворыцца пра ціск, які аказваюць паліцыянты на затрыманага лейтенантам Тімченка мужчыну. Пры гэтым прадстаўнікі паліцэйскага цэху падкрэсліваюць, іхная праца небяспечная і цяжкая, асабліва цяпер. Цяпер у паліцэйскіх у Маскве галоўная задача прыбраць з вуліцы тых людзей, якіх там быць не павінна. Няма мэты штрафаваць усіх. Мы не хочам адбіраць апошнія 4-5 тысяч у людзей, якія і так страцілі працу і грошы. Паліцыянты таксама людзі, і яны цяпер таксама выжываюць. У рэжыме WhatsApp менавіта такім чынам у Новасібірску шараговыя паліцыянты мусяць паведамляць начальству аб колькасці затрыманых. Прынамсі, пра гэта распавёў голас, які прыпісваюць начальніцы мясцовай службы участковых Алене Устиновой. Значит, смотрите, оформляем всех поголовно. Площадь Ленина, парки, скверы, кроме женщин с колясками, стариков. С 16 лет оформляем всех поголовно, чтобы протоколы у нас были сегодня и достаточно хорошее количество. І ў гэтым выпадку паліцыя абвесцілі пра пачатак праверкі паходжання запісу. Пра гэта выданню «Пад'ём» распавялі ў рэгіянальным управленні МУС. Пры гэтым паліцыянты адмаўляюць наяўнасць гэтак званай палачнай сістэмы. А адвакаты распавядаюць пра масавыя звароты пра дапамогу. Забраць у пастарунак цяпер могуць і за паездку на ўласным аўто ў суседні квартал, як гэта здарылася з адным з жыхароў Москвы. Его задержали 3 часа или даже 4 часа он провел в отделении полиции. Народу было где-то приблизительно человек 50. Они пишут, что совершил 3 правонарушения, предусмотренные 3.18.1, а именно хотел встретиться с подругой. Да. Вот мы много что хотим. Реализовываем мы это или нет, большой вопрос. У гэтай сітуацыі адвакату ўдалося дамагчыся адмены штрафу. Аднак тое здараецца далёка не заўсёды. Як кажа чалец Савету правоў чалавека пры прэзідэнце Ігор Каляпін, эпідэмія толькі спрыяе парушэнню правоў, пры тым, што спробы рэфармаваць расійскую праваахоўную сістэму не ўдаліся. Они просто чувствуют, что настало время, когда большинство населения испытывают, чувствуют, готовы предоставить какой-то кредит доверия власти. И у людей есть такое ощущение, и у власти, я думаю, тоже есть такое ощущение. Они понимают, что вот сейчас можна апеллировать к интересам большинства. На думку Каляпіна, сітуацыя можа змяніцца, калі людзі адчуюць эканамічнае наступства эпідэміі. Тады галасы незадаволенасці ў тэорыі могуць выйсці за межы сацыяльных сетак. Напярэдадні з'явілася інфармацыя, што расійскі ўрад абмяркоўвае магчымасць даць паліцыянтам яшчэ болей паўнамоцтваў. Да прыкладу, выкарыстоўваць зброю можна будзе пры любой сітуацыі, якую можна ацаніць як пагрозу нападу. Ян Маравіцкі, Всеволод Шлыкаў, Белсат. Замак Мон-Сен-Мішель, змешчаны на выспе ў Нармандыі, штогод прымае больш за 3 мільёны турыстаў. Аднак цяпер славутасць апусцела. У выніку пандэміі каранавірусных хваробы наведнікі меліся выехаць, а гаспадары сувенірных крамаў і рэстаранаў зачыніцца. Як выглядаюць вулачкі знакамітай выспы-крэпасці, пабачым у наступным сюжэце. Я сказал бы, что гэта было зроблена амаль як военная кампанія. А 9 раніцы яны просто сказали: «Выбачайце, спадару, але не адчыняйцеся», і ўсё. Гэта было зроблена менш як за хвіліну, вельмі нечакана. Усе з'ехалі, мы ўсё кінулі. Мон-Сен-Мішель адпачывае, але на эканамічным узроўні мы разумеем, што гэта крыху сумна, бо людзі ствараюць вельмі касмапалітычную атмасферу. Вы чуеце англійскую, нямецкую, японскую, кітайскую, усе мовы, на якіх размаўляюць. Сітуацыя цяпер дзіўная. Мон-Сен-Мішель мае характар, які ёсць антытэзай таго, пра што сёння просяць. Гэта як Тур де Франс, гэта як аэрапорт, гэта частка яго прывабнасці. Людзі паўсюдна, гэта частка легенды. Нават калі часам людзі скардзяцца на тое, што даводзіцца стаяць у чарзе, вы ў адпачынку тут не да адзіноты. Гаворка пра тое, каб тусавацца ўвечары ў гавані з вялікай колькасцю людзей, што ядуць марозіва.